Ага, мы сховаемся, а потом як повыскакиваем. Ой, и напужается и она. Привітання! Кто тут? Да смеялись мы, Кася. Я самий страшний звір. Доброго ранку усім глядачам Доброранка. О, Маргаритка, это ты? Ты навошта нас так напужала? А ви навошта мене хотіли спужать? Я чула, що ви тут задумали. Одним словом, тебе не перехитришь. Нават и спробовать не треба. Ми ж сябри. Самое, что ни на есть. Ви хотіли пожартувати. Хотели. Треба було і мене у свою команду жартовників покликати. А что? И правда, смеяться великой компанией веселее, чем одному ці у двух. Теперь, Маргаритка, усё самое веселое только с тобой. Обяцаем, разом усіх разыгрывать будем, и нават вельми весело пужать. Ні, так не пойде. А какие у тебя варианты? Сябри, ви з нами? Чуете, девчонки, хлопчики, с нами? И вы, такая великая компания. Здається, я починаю здогадываться, что придумала наша Марго. А я покуль что не. Я сама расскажу, что я придумала. Мы с вами из великой компании наших глядачів наладим самую веселую команду. Як вам такая идея? И поспробуем провести самую веселую раницу. Правильно я здогадался? Правильно, Лесик, правильно. И с чего мы почнем нашу самую веселую раницу? Пропоную з мультфільма. Добро! Самая веселая раница протягивается. Не, Лесичек, не протягивается. Як так? З чого ти гэта узяла? Ой, який ти неуважливий. Погляди в окно. Поглядел, и что, не разумею. Ти нашу сябровку Маргошу бачиш? Нет, неправда. А где яна? Тое і яно, што яна вельмі любіць розныя фокусы і розыгрышы. А, я таксама пачаў здагадвацца. Калі Марго недзе схавалася, чакай розыгрыша. Трэба быць вельмі пільнымі. Яна можа з'явіцца з любога боку. І напужаць нас. Кася, ты глядзі ў той бок. Гляджу і вельмі уважліва. А я буду уважліва глядзець у другі бок і пільнаваць Марго. Што ты бачыш? Пакуль нікога. І я нікога. А, ой-ой-ой. Трапіліся мої довговушики. Кася, Марго нас зноў перахітрыла. Перехитрила. Цудовна маскировка мне допомогла. Цябе, Лесик, нельга на варту ставіць. А ўсё з-за таго, што Маргоша весь час нейкія новыя хітрыкі прыдумвае. Марго, навучы нас, як ты гэта ўсё робіш? Нема нічога прасцей. Самы вясёлы жарт атрымліваецца тады, калі у цябе добры настрой. А у дрэнным не атрымаецца? Не атрымаецца. А падкажы нам і нашым гледачам, як ствараецца добры настрой. Глядзіце уважліва. Калі вы сустракаецеся з сябрам, проста. Што проста? Проста усміхніцеся. Усміхнуцца адзін аднаму і ўсё? Паспрабуйце, паспрабуйце. Усміхнуцца адзін аднаму зусім проста. А калі сябра няма побач і настрою таксама няма? Тады можна ўключыць Добраранак, у нас заўсёды весела. Правильно, Кася. Ці падыдзіце да люстэрка і усміхніцеся сабе. Дзяўчынкі і хлопчыкі, пакажыце, якія у вас усмешкі. Бачым, што вельмі прыгожыя. І зубкі у вас здаровыя, таму што кожны дзень раніцай і ўвечары не забывайцеся на зубную шчотку. А да некаторых вельмі хутка прыляціць зубная фея. Адчуваеце? Настрой ад усмешак палепшыўся? Яшчэ як палепшыўся. А зараз мультфільм нам яшчэ больш настрою зніме. Дзе наша Кася? Няма? Вырашыла нас разыграць, гэта дакладна. Ой, зараз мы посмяемся. Толькі трэба быць вельмі асцярожнымі, таму што яна можа так пажартаваць. Пачакаем, зараз Кася з'явіцца, будь гатовы, Лесік.
Увага! Перед вами самый веселый клоун Кася! І зараз я зроблю невеликий, але вельми веселий фокус-покус. Але ап! Там некий сюрприз? Можете глядеть. Ну, Кася дає. Сама себе напужала. З яе тримався клоун, який сам усього боїться. Ну як може такий маленький веселий павучок наполохать? Кася сама спужалася, зато і нас насмішила. Давай покличем її. Може, вона зараз сидить і плаче? Кася, ходи сюди. Тут нема нічого страшного. Виходь, Кася. Ну, Кася, ти павучка начарувалась, сама його спужалася? Я не ведаю, як він там з'явився. Я думала, що там цукерки знойдем. Цукерки – цудоўная рэч. А яшчэ лепш пачынаць раніцу са смачнага і карыснага. Наприклад, з чого? Самі мне падказвайце. З яблука, груші, так. Чи з йогурта? А яшчэ лепш з талеркі духмянай кашы. О, я з задавальненнем пачастуюся кашкай. Толькі, калі ласка, павучка уберыце ад мяне, як магадалі. Ідзі, пагуляй. А пакуль Кася будзе кашу їсти, може, мультфільм поглядзім? Цудоўная ідэя. Хто яшчэ хмуры? Усміхніцеся шырэй. О, глядзіце, ад наших усмешак нават сонейка ярчэй засвяціла. Няхай добрый настрой будзе у вас увесь дзень. Цудоўных вам летніх канікул, дзяўчынкі і хлопчыкі. Гуляйте, купайтеся, загорайте. Толькі і кніжкі чытаць не забывайце. І памятайце, што мы сустрэнемся з вамі заўтра зранку у нашым добраранку.